У Лукашэнкі знайшоўся яшчэ адзін брат. Лукашенко адкрые рух у Еўропу. Европа откроется для нас. З Беларусі з'ехаў цэлы горад. Пра што пахвалілася Столінская раёнка. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Лукашенко завяршыў сваё турнэ па арабскіх краінах. Пра што ён размаўляў з іх кіраўнікамі, можна толькі здагадвацца. Усё было пакрыта занавесай тайны. Яго пул пахваліўся, што Лукашенко нават абмяркоўваў штучны інтэлект. Ён нават мабільнік у руках патрымаў. Паведамлялася, што будуць разбіваць нанатэхналогіі. Для іх усё, што збіраецца ключом менш за 13, ужо нанатэхналогіі. Развітваючыся, прэзідэнт Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў нават назваў Лукашэнку братам. Да, это правильно. Спасибо. Мой брат, большое спасибо. Храни вас. А ўжо 23 снежня Лукашенко на сустрэчы з мэрам Масквы Сабяніным пахваліўся, што хутка для іх адкрыецца Еўропа. После Эмиратов, я потом расскажу, абсолютно убежден, что скоро это будет, Европа откроется для нас. Откроется в том плане, что Европа не может без России существовать. Без нас она существовать не может. Няўжо для таго, каб адкрыць напрамак з Брэста на захад, давялося ляцець аж на арабскі ўсход. Лукашэнкаўскі цэнтр выбаркам завяршыў этап збору подпісаў у падтрымку прэтэндэнтаў на прэзідэнцкую пасаду. Гэты этап скончыўся 6 снежня. Па афіцыйных дадзеных усе 5 кандыдатаў змаглі сабраць неабходныя 100 000 подпісаў, што дазволіла ім працягнуць удзел у выбарчай гонцы. Сярод зарэгістраваных кандыдатаў Александр Лукашенко, Сергей Сиранкоў, Александр Хіжняк, Олег Гайдукевіч і Ганна Канапацкая. ЦВК агучыў такія лічбы збору подпісаў. Старшыня ЦВК Ігор Карпенко адзначыў, што збор подпісаў прайшоў у адпаведнасці з законам і скаргаў на парушэнні да іх не паступала. Цяжка паверыць у гэтыя лічбы, але ж і праверыць немагчыма. І чаго ім скардзіцца, калі ЦВК іх дапусціў да этапу так званай агітацыі? Яшчэ невядома, за каго яны будуць агітаваць, за сябе ці ўсё ж за Лукашэнку. Наступны этап выбарчай кампаніі – агітацыя, якая будзе доўжыцца з 1 па 25 студзеня. Самі ж выбары Лукашэнкі прызначаны на 26 студзеня. А яшчэ вялікую ласку зрабілі беларусам за мяжой. Ім дазволілі прагаласаваць не толькі ў Мінску, але і ў абласных гарадах. Цікава толькі, дадуць спачатку паперку кінуць ці адразу на нары. Колькасць беларусаў, якія афіцыйна пражываюць у Польшчы, за апошнія гады павялічылася ў 5 разоў і цяпер перавышае 240 000 чалавек. Гэта больш, чым насельніцтва Бабруйску і параўнальна з такімі краінамі, як Барбадос ці Самоа. Пра гэта паведамляе позірк, спасылаючыся на словы Паўла Латушкі. Паводле кіраўніка НАУ, звесткі атрыманыя на падставе дадзеных Міністэрства ўнутраных спраў Польшчы. Латушка адзначыў, што з агульнай колькасці больш за 140 000 беларусаў ужо маюць дакументы, якія даюць права на знаходжанне ў краіне. І колькасць такіх людзей пастаянна расце. На студзень 2024 года каля 119 000 грамадзян Беларусі ўжо атрымалі дакументы для легальнага пражывання. Для параўнання, 30 чэрвеня 2023 года такіх людзей было толькі 91 000, а ў жніўні 2020 года усяго 28 000. Такім чынам, колькасць беларусаў з афіцыйным статусам павялічылася ў 5 разоў. Тут нікому не трэба тлумачыць, адкуль узяўся такі рост. З 2019 года беларусы займаюць другое месца пасля украінцаў сярод замежнікаў, што жывуць у Польшчы. І гэта толькі ў Польшчы. А колькі яшчэ беларусаў у іншых краінах? Змяншаецца насельніцтва, змяншаецца і колькасць вёсак. Асабліва імкліва іх скарачэнне адбываецца ў Віцебскай вобласці. На гэта звяртае ўвагу тэлеграм-канал «Віцебскі гуляю». Згодна з прадстаўленай графікай, у Беларусі працягваецца тэндэнцыя знікнення населеных пунктаў. Асабліва праяўляецца яна ў апошнія гады. І вось тут Віцебская вобласць у лідарах. Зараз Лукашенко будзе падымаць з каленя ў Віцебскую вобласць, таму можна сказаць, што гэты працэс знікнення пойдзе куды хутчэй. У той жа час папы ўзяліся за выхаванне маладого пакалення.
У гарадку, што на поўначы Віцебскай вобласці, у цэнтры для дзяцей і моладзі адбылося пасяджэнне ініцыятыўнай групы па духоўна-маральным выхаванні. Удзел у ім прынялі памочнік благачынна па адукацыі, аказваецца, ёсць і такі, кіраўніца аддзелу ідэалогіі гарадоцкага раёну, а таксама больш дробныя чыноўнікі ды педагогі. Зараз маральнасць і духоўнасць пачнуць біць проста цераз край. Праўда, ідэолагам і іншым так званым органам трэба звярнуць увагу на адзенне начальства тых айцоў, а то дужа колеры на ім экстрэмісцкія, хаця ж на іх законы не дзейнічаюць. А вось у Расіі гэта духоўнасць б'е проста праз край. Ужо тыдзень там шукаюць маладога чалавека, які забіў паліцэйска, а пасля згвалціў яго маладую жонку. Адразу відаць, што духоўнасць яго проста на твары напісаная. Зваць маладого чалавека Дмітрый Фашенко. Ён адзначаў свой 29-й дзень народзіну ў горадзе Беларэчанск Краснодарскага краю. У караока ён пазнаёміўся з 23-гадовым паліцэйскім Андрэем, супрацоўнікам мясцовага ізалятара, і яго 19-гадовай жонкай Янай. Гасцінная маладая пара запрасіла яго да сябе дадому, каб працягнуць свята. Падчас святкавання Фашенко стаў прыставаць да дзяўчыны. «Ну не можаш і на адмовіць імянінніку», – падумаў той. А вось мужу это не спадабалася, і той палез біцца. Але госць проста перарэзаў горла гасціннаму гаспадару. Пасля гэта ён згвалтаваў яго жонку і забіў яе. Каб схаваць сляды, падпаліў кватэру і з'ехаў. У гэтай гісторыі цікава тое, што за некалькі гадзін да забойства на яго выклікалі паліцыю. У караока ён чапляўся да дзяўчат і нават хацеў згвалціць адну з іх. Але паліцыянты адпусцілі мужчыну. Відаць, праверылі на духоўнасць і нічога падазронага не знайшлі. Нічога не знайшлі сілавікі ў інтэрнаце агратэхнічнага каледжа ў Століне. Але там, у адрозненне ад расейскага гарадка, нічога ім шукаць і не трэба было. Але ў раёнцы это шуканне было пададзена як найвялікшы клопат пра моладзь. Гэтак яны аберагаюць яе ад наркотыкаў. Уваліліся з сабакамі і пайшлі па пакоях усё пераварочваць і абнюхваць. Хочется привести некоторые цитаты в оригинале, так как пишет Районка. «Признаюсь, что мероприятие меня впечатлило, да и не только меня, а самих учащихся. Несмотря на то, что для них такие встречи с правоохранителями – обыденное дело, но тем не менее всех очаровал четвероногий красавец, который так профессионально выполняет свою работу. Восек, шмон у интернате – это для навучэнцаў звычайная справа. И вядома ж, яны летней сами их запросили. Гости в сопровождении представителей учреждения и с разрешения ребят заглянули к ним в гости. В каждой комнате пес сразу брался за работу, исследовал тумбочки, кровати, шкафы, личные вещи. Он четко знал свою миссию. От працы собаки все были у захопленні, пише Районка. А у концы корреспондентка шкадуе, что ничего не удалось знайсці. А так, як і партыкул атрымалася зрабіць, з рознымі артыкуламі крымінальнага кодекса. 32 гады таму, яшчэ ў долукашэнкаўскую эпоху, герой апошняй камедыі Леаніда Гайдая абураўся якасцю каўбасы. Маўляў, не падобная тая да савецкай. Написано молодежное. Ха-ха. Так это же чистой воды телятина. А где крахмал? А где, я извиняюсь, туалетная бумага? А где хоть какой-нибудь наполнитель? Вось на брэсцкім мясакамбінаце гэта вырашылі выправіць. Потом я достаю вот с этой палочки, вот я уже просто отрезала, и отсюда тоже торчит. Я начинаю вытягивать, и смотрите, Брестский мясокомбинат. И смотрите, что я вытащила. Я не знаю, что это, чье это, откуда это. Ну, слушайте, ну интересно, вот знаете, что вот откуда я вытащила, вот смотрите, вот. Таму жанчына дарэмна абураецца. Лукашенко ж абяцаў вярнуць усіх у СССР. Вось і вярнуў. Віншую вас, дарагія гледачы, з цудоўным святам калядаў. Няхай у вашых дамах пануе цяпло і утульнасць, у сэрцах любоў і гармонія, а ў жыцці шчасце і мір. Жадаю, каб гэтае свята напоўніла вас верай у лепшае, падарыла светлыя мары і натхнення на новыя справы. Хай нарэшце запануе мір як у нашых сэрцах, так і ў нашых краінах. Дзякуй, што вы разам са мной, і няхай кожны ваш дзень будзе напоўнены святлом і радасцю. Са святам. На этом у нас усё. До наступнай сустрэчы. Дзякуй за лайкі і каментары.
Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!